Я думаю, што ціск з Крамля быў адным з чыннікаў, які паўплываў на цяперашняе рашэнне Лукашэнкі не ехаць. Ёсць іншыя чыннікі. Па-першае, ёсць жа персанальныя санкцыі Злучаных Штатаў адносна Александра Лукашэнку. І дзеля таго, каб іх зняць і атрымаць дазвол на ўезд на тэрыторыю ЗША, патрэбы нейкія працэдуры ажыццявіць, і на іх, гледзячы па ўсім, проста няма часу. Другі момант. Ехаць у ЗША Лукашэнку мае сэнс толькі пры ўмове, калі адбудзецца ягоная персанальная сустрэча з Дональдам Трампам. А гэта зусім не факт. І, магчыма, па нейкіх дыпламатычных каналах гэта пытанне узгаднялі, і высветлілася, што там у Трампа будзе шмат іншых гасцей, а персанальная сустрэча з Лукашэнкам не прадугледжваецца. І тады чаго ехаць? Проста каб пасядзець на гэтым пасяджэнні, дзе абмяркоўваюцца пытанні, праблемы сектара газа, і з'ехаць дадому. Не варта, што называецца, аўчынка выдзелкі. І далей, памятаеце, Дональд Трамп ужо не адзін раз сказаў, што чакаю вызвалення больш за 1000 палітвязняў. Магчыма, што гэта таксама было адной з умовай. Вось вызваліш 1000 палітвязняў, тады, магчыма, і будзе такі падарунак у выглядзе персанальнай сустрэчы з Дональдам Трампам. А каб вызваліць 1000 палітвязняў, за такі кароткі час, гэта проста фізічна мусіць цяжкавата. Лукашэнка прыняў рашэнне не ехаць.